Штодзённы напамін пра так званую павестачку. Гэта вокладка студзеньскага нумару навуковага часопісу Nature Neuroscience. Артыкул, якому яна прысвечана, датычыцца вядомай з'явы выключэння з даследаванняў неўравізуалізацыі несветласкурых людзей. Такі расізм датычыцца не толькі навук пра мозг, ён пашыраны амаль ува ўсіх навуковых дысцыплінах. І гэта шкодзіць якасці дадзеных, якія мы атрымліваем. Так, і гэта ў 21 стагоддзі. Дык вось, аматарам параўці пра павестачку ў відэагульнях ці кіно, што чысцяком чутна з боку расійскага свету. Пакуль вы бедавалі. Гэтыя ЛГБТ-акторы не таго колеру скуры зусім захапілі ўсю інфармацыйную прастору на захадзе. Зусім з глузду з'ехалі з сваёй павестачкай. Вы упусцілі той момант, калі павестачка прыйшла ўжо ад вашай уласнай культуры. Павестачка ад дзядзькі з ваенкома.